Мяне завуць Анастасія Балыш. Я мастак, а яшчэ я муляр. Так даўней называлі мастакоў, якія стваралі маляваныя дываны. Пра маляванкі, мабыць, я ведаю амаль што ўсё, таму што з'яўляюся супрацоўнікам самага наіўнага, таму, мабыць, самага шчырага музея Беларусі, музея беларускай маляванкі. Вось там я спазнаю ўсё пра маляваныя дываны, натхняюся сама як мастачка і даследую гэтую творчасць. Маляваныя дываны ўзніклі ў 30-50-х гадах мінулага стагоддзя, і ведаеце, што ў іх была такая мэта аздобіць звычайную сялянскую хату. У гэтым нейкі такі беларускі фенамен, калі ствараецца гэта проста для ўпрыгожвання самай сціплай хаткі. Яно адслужыла сваю справу, гэты дыван адслужыў. Яго недзе закінулі на паддашак ці ў хлеў, там розныя такія незвычайныя гісторыі. А сёння мы выцягваем гэтыя дываны, знаходзім іх, і ў Заслаўі з'яўляецца музей цэлы, прысвечаны маляваным дыванам, маляванкам. Кожны з нас прыходзіць туды, ў гэты музей, натхняецца і адчувае гэту сваю адметнасць, такую беларускасць, гледзячы на гэтыя дываны распісныя. Мабыць, гадоў 10 таму я дазналася пра дываны, калі мяне запрасілі паўдзельнічаць у пленэры маляванага дывана, які ладзіла ў Заслаўі Тацяна Гаранская, мастацтвазнаўца. Яна жонка Віктара Маркаўца, мастака, які, на жаль, ужо сышоў з жыцця. І вось яны ў свой час займаліся даследаваннем дываноў, збіралі іх, і ў Заслаўі ладзілі пленэры маляванага дывана. Звыш 20 пленэраў прайшло ў Заслаўі, і, на жаль, я не застала гэты момант, я ўжо ў апошніх удзельнічала, але расказвалі такія цікавосткі, як на Вялікдзень, на вербную нядзелю, уздоўж вуліцы Вялікай, якая вяла да храма, мастакі вывешвалі свае палотны, малявалі гэтыя дываны, а людзі, якія ішлі ў храм ці вярталіся, яны бачылі вось гэты працэс стварэння. І ведаеце, гэта быў такі момант натхнення і для мастакоў, і, канешне, для тых, хто гэта бачыў, як яны ствараюцца вось наўпрост на заслаўскіх платах. Інструменты для маляванкі — гэта звычайныя прылады мастака. Гэта фарбы, гэта грунт, пэндзлікі і натхненне. Пераважна мулярамі былі непрафесійныя мастакі, і зрабіць сваю справу трэба было хутка і якасна. Штампы выразалі наўпрост з гародніны. Гэта магла быць бульба, гарбузы, буракі. Вось, і бульбачка так выразалася. Мы зараз з вамі створым лісточак такі. Ось так. Выразаецца патрэбная форма. Потым на яе наносіцца фарба і штампуеш, колькі патрэбна табе гэтых лісточкаў ці кветачак. Ось такі лісточак у мяне атрымаўся. Ну, ось мы лісточак выразалі. Цяпер наносім на яго фарбачку. І у нас готовы штампик. Хочеш так, і на дыванок. Першы дыван, ён вельмі сімвалічны. Ён называўся «Спас Рагнеды», і намалявана Рагнеда з Ізяславам, дрэвы заслаўскія намаляваны, яблыкі лятуць. Ну, і там такі падвойны сэнс быў: спас як спаситель, і мы ведаем легенду, як Ізяслаў спас сваю маці ад Владзіміра. Канешне, я звяртаюся да традыцыі. Ну, гэта не будзе дываном, калі не будзе гэтай асновы, да, традыцыйнай. Это нейкая такая кампазіцыя ў цэнтры, арнамент па баках, адпаведныя колеры, але мне вельмі цікава ж сама як мастаку пагуляць з гэтай тэмай. І я ствараю, ну, так мастацтвазнаўцы называюць гэта этнамадэрн, калі на аснове такіх традыцыйных нейкіх рысаў дывана ідзеш трошкі далей, глядзіш паіначай. І, ну, гэта моя такая задача — трошкі нашай паказаць, творча падысці да гэтага, а не проста перамалёўваць так, як гэта заўсёды было.
Перад тым, як мы пачынаем працаваць непасрэдна фарбамі, трэба пакласці грунт на аснову. Калі мы малюем карціну, то трэба праклеіць палатно. У нашым выпадку мы адразу працуем грунтам. Малюем белым грунтам. Малюем аснову. Сюды. Так. Грунт павінны прасохнуць, і толькі потом мы працуем ужо фарбамі паверху. У дыванах вельмі важную ролю іграе фон. Да? Сама тэхніка такая, што фон увесь не замалёўваецца, ён пакідаецца свабодным, а малюецца толькі галоўныя выявы і нейкае аздабленне дэкаратыўнае. Я пачала з таго, што пачала шукаць цікавыя фоны для дываноў, і мае дыванкі напісаны не зусім традыцыйным чынам. Традыцыйна гэта даматканае палатно чорнага або шэрага колеру, а вось мне цікава папрацаваць з разнастайнымі тканінамі. Я ствараю свае дыванкі на тканых посцілках, на хустках і на сучаснай тканіне рознымі малюнкамі. Таму вось гэта вельмі такі цікавы працэс, калі ты адштурхоўваешся ад фона і ствараеш нейкую выяву. У мяне ёсць шэраг прац, якія намаляваны напрост на хустках. Такія, я называю это бабусіны хусткі з прыгожымі кветкамі, якія тут ужо былі адразу на тканіне, і мне цікава з імі пагуляць. І тут у мяне такая кампазіцыя з'явілася, купальская ночка называецца, да? Беларуская вёсачка, дамкі хаваюцца паміж кветкамі, і тут у мяне такая кампазіцыйная была задачка: нейкія кветачкі схаваць за дамкамі, нейкія вылазяць сюды на першы план, такое лета, у нас усе квітнеюць. Чорны фон у хусткі, з'явіўся і месяц тут, і зорачкі з'явяць, і вось гэты чорны фон, ён такі глыбокі і патаемны, як начное неба ўлетку, так? І кветкі тут квітнеюць. Таму вось для мяне гэта цікава такую задачку павырашаць, опісаць свой сюжэт, ужо існуючы малюнак на хустцы. Колькі часу на маляванне дывана? Гэта вельмі складана заўсёды мастаку адказаць, таму што заўсёды гэта нейкі пэўны досвед, да? І ты да кожнага дывана ты расцеш неяк, і ўжо новая праца, яна нясе на сабе вось гэтыя ўсе гады, якія ты нешта маляваў. Я б малявала цэлымі днямі дыванкі. Вось, напрыклад, на гэтай хустцы я намалявала радзіму сваіх бацькоў, лета, вёска Папоўка, вось тут нават знак у нас пазначаны, да? Праца называецца аселіца. Аселіца — гэта тое месца за дамкамі, дзе агароды, і вось тут упляліся, да? Вось мы бачым, што гэта фабрычная хустка, надрукаваныя гэтыя кветкі, і вёска тут з'яўляецца. І яно пераплятаецца. Гэтыя кветкі трапляюць сюды і на агароды, і тут з'яўляюцца за аселіцай. Ну, вось такая гісторыя. Вельмі цікава з гэтым гуляцца, пакінуць штосьці сваё такое. Кожны ўбачыць гэтыя кветкі, згадаюць сваю бабулю. Але гэта таксама маляваны дыван, таму што ў нас незафарбаваная частка тканіны і ёсць выява. У мяне філасофскі падыход такі: калі я бачу, што нешта не атрымалася, значыцца, тут трэба дапрацаваць. Вось, ніколі з дыстанцыі не сыходжу, а мушу дапрацаваць. Значыцца, калі плямка там нейкая трапіла на тканіну, дзе я не збіралася нічога маляваць, значыцца, там павінна быць кветачка ці птушачка. А гэтая посцілка да мяне трапіла абгарэўшай, вось такі кавалак тканіны. Даматканая посцілка, яскравая такая, і я яе скарыстала таксама як палатно для дыванка. Традыцыйны сюжэт для дыванкоў — 2 птушачкі. Заўсёды малявалі па 2 птушачкі, каб пара ніколі не разлучалася. 2 птушачкі, ініцыял. Дарэчы, калі вы бачыце на дыванку ініцыял недзе тут зверху выразна, то гэта у класічных дыванах імя замоўцы, не мастака, гаспадара гэтага дыванка. Ну, вось такі ў мяне атрымаўся дыванок на дыванканай посцілцы. Тут нават бачна яшчэ шоў трапіў, я яго спецыяльна тут захавала. Такі натуральнае жывое палатно.
Ведаеце, што я жыву ў такім старажытным горадзе, і вось яго гісторыя, ну, такі адбітак добры на мой творчы лёс і мае. Я такую нават адчуваю адказнасць сваю, што я павінна распавядаць пра сваю культуру, пра сваю гісторыю, пра розных дзеячоў культурных, рэлігійных. І вось я такія тэмы стараюся падымаць у сваіх працах. Гэта і архітэктура, гэта і асобы беларускія, і вось сюжэты такія з'яўляюцца. Но апошнім часам у мяне шэраг прац на хрысціянскую тэматыку пра беларускіх святых. Вось я так падышла, ну, не ведаю, можа, хто яшчэ і працуе ў гэтай тэме, але менавіта ствараю маляваныя дываны з выявамі беларускіх святых. Я стараюся, каб у мяне кожны дыван быў адметны, не паўтараўся, і, канешне, нават дэкаратыўнае аздабленне заўсёды гэта прадумана. Вось калі я малявала, напрыклад, святога Парфірыя Заслаўскага на дыване, то аздабленнем там з'явіліся яблачкі, таму што ён служыў у Спаса-Преабражэнскай царкве, дзе сімвал святага храмавага яблыка. Таксама там з'явіліся кветачкі цыкорыю, які цвіце на валах вакол гэтай цэрквы, і мне падаецца, што і ў часы яго жыцця яны там цвілі, гэтыя кветкі, і таму вось яны невыпадкова з'явіліся ў аздабленні гэтага дыванка. Вось, ну, стараюся кожны сюжэт такі прадумваць, і каб было сімвалічна і несла пэўны сэнс. Калі грунт наш падсох, то можна ўжо займацца жывапісам, да? Маляваць фарбамі рознымі колерамі. Мы зараз намалюем кветачку. І ўвогуле, чаму вось на гэтым дыванку з Валянцінай Мінскай у мяне з'явіліся менавіта такія кветачкі. Ёсць такая гісторыя пра тое, што яна для сваіх наведвальнікаў з паперы круціла кветачкі і ім дарыла такія букецікі. Я таксама взяла паперу для стварэння штучных кветачак і пакруціла яе, і ў мяне атрымаліся вось такія ружачкі папяровыя. Я вырашыла іх намаляваць тут. Таму гэта не жывыя кветкі, а зробленыя з паперы. З колерамі у мяне заўсёды па-рознаму, але стараюся гэтую традыцыю яркія, чыстыя колеры выкарыстоўваць у дыванках, такія чырвоны, блакітны, зялёны. Дыванкі, ведаеце, яны заўсёды пра такое нейкае, ну, пра шчасце, пра нейкую казку. Калі мы згадваем першы мастак, які вось выбітны такі Алена Кіш, так? У яе вельмі чыстыя колеры, там жоўты, зялёны, сіні, блакітны, чорны. Яны такія, ну, чыстыя гэтыя колеры, роўныя, без светаценяў. І, ну, мне таксама хочацца вось падтрымаць гэтую традыцыю. Мне падаецца, што гэта стварае нейкі пазітыўны настрой такі, і гэта своеасаблівасць менавіта гэтага жанру. Я аматарка Алены Кіш. Яе падаюць сучаснікі як такую дэпрэсіўную дзівачку. Нават ёсць меркаванне, што яна скончыла жыццё самагубствам. Але калі паглядзець на яе дываны, яны настолькі пазітыўныя, настолькі жыццесцвярджальныя. Яна так прыгожа малявала рай з жоўтымі львамі, а я жартую, што, ну, звычайныя беларускія жоўтыя львы. Што тут такога? Вось таму мне падаецца, што ўсё ж такі яна была шчаслівай мастачкай. Яна свядома выбрала для сябе гэты шлях, яна ўсё гэта вельмі любіла, яна гэтым зарабляла. Заўсёды можна было пайсці ў калгас працаваць, там зарабляць, там ведаць, што ты адпрацаваў там трудадні і атрымаеш ежу. Не, яна займалася мастацтвам. Таму я сама як мастачка сцвярджаю, што яна была шчаслівым чалавекам. Мне падаецца, што зараз увогуле маляванкі гэта брэнд. Мы бачым, што і львы Алены Кіш трапляюць і на вопратку, і на ўпрыгожванне, і, ну, паўсюль. Ну, я іх бачу паўсюль. Ну, гэта тренд. Моладзь уся, ведаеце, у нас наведвальнікі ў музей прыходзяць, у іх там недзе там львы гэтыя намалёваны, надрукаваны на вопратцы. Таму шмат мастакоў звяртаюцца па ўсёй Беларусі, на Глыбочыне вельмі папулярна.
маім выпадку у мяне няма нейкай камерцыйнай мэты. У мяне хутчэй гэта мастацтва дзеля папулярызацыі нашай культуры я раблю, але ёсць гісторыі з продажам, і гэта цудоўна. І мне падаецца, што зараз вельмі так модна этнакультура і папулярна, і найбольш людзей, моладзь звяртаецца да гэтага, і чаму не аздобіць інтэр'ер сабе такім дыванком. Ну, і гэта цудоўна нават, калі казаць пра мае хрысціянскія працы, то вялікі дыван з Парфірыем Заслаўскім, ён зараз у лагойскім прыходзе знаходзіцца. Спадабаўся, адгукнуўся менавіта ў такім выкананні. Не традыцыйны абраз, а ў выглядзе маляванага дывана. Таму запатрабавана, і шмат праектаў ладзіцца, прысвечаных дыванкам. Так што варта ствараць. У музеі-запаведніку Заслаўе захоўваецца самая вялікая колькасць маляваных дываноў. І гэтая калекцыя пачала фарміравацца ў 80-е гады, калі Владзімір Басалыга займаўся Аленай Кіш пошукам па случайне, а вось Алесь Марачкін і Віктар Маркавец на матацыклеце адпраўляліся ў экспедыцыі па глыбочыні па ўсёй Беларусі, і яны збіралі і цікавіліся менавіта Язэпам Драздовічам. І вось Алесь Марачкін быў у нас у музеі, распавядаў цікавыя такія гісторыі, як яны знаходзілі гэтыя дываны, расказвае, што зайшоў у адну хату сялянскую, і гаспадар прачнуўся, устае з ложку і ставіць ногі на што? На дыван Язэпа Драздовіча. Мастак Алесь кажа: гэта ж Драздовіч, куплю за любыя грошы у вас гэты дыван. На што гаспадар кажа: я ўсё жыццё ставіў тады ногі, я ставіць і далей буду. З ім не атрымалася дамовіцца. Але была другая гісторыя, калі Алесь Марачкін сустрэў у вёскі жанчыну, якая несла ў дыване Драздовіча буракі праз вёску. Да. І ён кажа: гэта ж дыван вядомага мастака, гэта такая каштоўнасць. Яна кажа: а ў чым я буду буракі насіць? Марачкін лётам у краму купіў ёй новую посцілку, прынёс, кажуць: вось у гэтым насіце. Яна кажа: так яна ж новая. Я ж яе сапсую, вось буду далей хадзіць. Але з ёй атрымалася дамовіцца, усё, дыван быў выкуплены, уратаваны і зараз знаходзіцца ў музеі. Пра нашыя дываны будуць ведаць паўсюль. Вось нават Алена Кіш, яна трапіла ў сусветную энцыклапедыю наіўнага мастацтва, прадстаўнік ад Беларусі, адна з 80, і яна там прадстаўляецца менавіта маляванымі дыванамі. І я ўпэўнена ў тым, што яшчэ вялікая гісторыя будзе ў іх. Энергія згушчаецца, збіраецца вакол тэмы маляванак, і я ўпэўнена, што будзе нейкі пэўны выбух, і гэта адметнасць такая наша беларуская будзе падкрэслена належным чынам. Самае складанае, такая тэхналагічны гэты момант. Спачатку робіцца эскіз, потым усё прамалёўваецца грунтам, і вось калі ты ўжо пачынаеш працаваць з колерам, ты разумееш: трэба было, мабыць, недзе іначай кампазіцыю стварыць, да? І гэты момант ты зноў звяртаешся да грунта, потым трэба перамалёўваць, а можа гэтую пляму трэба было аставіць тканінай. Трошкі ёсць такі момант, але калі гэта ўжо добры досвед такі працоўны, то яно вырашаецца хутка, кампазіцыйныя гэтыя моманты. Пры жаданні кожны зможа намаляваць свой дыванок, галоўнае ведаць вось гэтыя тэхнічныя сакрэцікі, мець натхненне. Для мяне быць майстрам – гэта ад сэрца рабіць сваю справу прафесійна, штодзённа і ў радасць. Мабыць, так.